У летапісах канца 14-го стагоддзя, пачатку 15-го стагоддзя, згадваюцца тры замка ў Вільні. Верхні, цяпер Гедыміна, ніжні, комплекс палаца князёў-уладароў, і крывой, якія к канцу 14-го стагоддзя стварылі адзіны комплекс умацаванняў. Археалагічныя даследаванні сведчаць аб тым, што ў 13-14 стагоддзях існавала рэзідэнцыя вялікіх князёў літоўскіх у ніжнім замку. Замкі аднаўлялі, упрыгожвалі, калі Вітаўтас Вялікі планаваў каралеўскую каранацыю. Пры аднаўленні, пасля пажараў, ніжні замак набыў рэнесанснае аблічча. Аднаўленнем кіраваў Жыгімонт Стары. Яго сын Жыгімонт II Аўгуст для будаўніцтва чатырох карпусоў запрасіў майстроў з Італіі, Чэхіі і Польшчы. Пясчанік везлі з Швецыі, метал з Аўстрыі, шкло з Францыі. Палацавыя сцены аздаблялі дарагімі тканінамі, падлогу керамічнай пліткай. Памяшканні ацяпляліся печамі з аздабленнем паліванай кафлянай пліткай. Сцены дэкаравалі габеленамі, творчымі аксесуарамі, навешвалі паляўнічыя трафеі. Для таемных сустрэч з Барбарай Радзівілянкай Жыгімонт Аўгуст замовіў зладзіць пераход з замка ў палац Радзівілаў. Неўзабаве адбылася жаніцьба Жыгімонта з Барбарай, але патаемная, паколькі працівіліся і маці Жыгімонта, каралева Бона і сейм Польшчы. Жыгімонт акружыў Барбару каралеўскай раскошай і пыхай. Яна жыла ў пакоях, упрыгожаных парчою, магла цешыцца рэдкімі вінамі і заморскімі стравамі. Уладар не шкадаваў багаццяў казны, каб каханую Барбару тытулаваць каралевай. Аднак багацця не прынеслі шчасця. Калі ўсклалі карону на чало Барбары, яна звалілася ў прытомнасць. Пазней Барбару так уразіла хвароба, што не пазбавілі аніякія лекаркі і знахаркі. Жыгімонт, страціўшы каханую жонку, загадаў абшыць сцены палаца чорнымі тканінамі і апрануўся ва ўсё чорнае. У віленскіх замках вырашаліся пытанні палітыкі і міжнародных сувязяў з цэнтральнай, усходняй і паўночнай Еўропай. Тут прымалі важныя замежныя дэлегацыі. На стол падавалі калі 70 страў, гасцей весяліў аркестр. Потым гасцей запрашалі на спектакль. У замкавым тэатры на пастаноўку спектакляў і опер траціліся велізарныя сумы. Толькі будаўніцтва драўлянай сцэны абышлося прыкладна ў 5000 залатых. На жаль, забавы магнатаў не заўсёды добра заканчваліся. Напрыклад, ёсць сведчанні пра тое, што ў 1643 годзе вырваўся з клеткі мядзведзь. Вырваўшыся з клеткі, смяротна параніў жонку Уладзіслава IV Вазы Цэцылію Рэнату Аўстрыяцкую з роду Габсбургаў. У 1655 годзе, калі армія Расіі ўпершыню ў гісторыі Літвы ўвайшла ў Вільню, палац уладароў, вялікіх князёў, спалілі і разрабавалі. А пасля, па загаду расійскага цара, разбурылі. Ацалелую частку ўсходняга корпуса ў савецкія годы перабудавалі і ў двухпавярховым будынку адкрылі дом піянераў. Калі ладзілі сістэму ацяплення, знайшлі падвалы палаца ўладароў. Пачаліся археалагічныя раскопы. У 2002 годзе аднаўленчыя працы. Пазней адкрылі музей.